Браслаў – самы прыгожы куточак нашай краіны, роднай Беларусі. Сёння міжнароднае свята традыцыйнай культуры браслаўскія зарніцы аб'яднала ў адну сям'ю таленавітых артыстаў з Віцебскай, Гродзенскай, Магілёўскай і Мінскай абласцей нашай краіны. Традыцыйныя танцы, песні, музыка народаў Беларусі, Расіі, Азербайджана і Шры-Ланка спляліся ў адзін яркі самабытны вянок. Наша свята адно на ўсіх. Няхай над сінявокай белакрылай Браслаўшчынай ляцяць у нябесную высь талент, натхненне і творчасць. Няхай заўсёды будзе мірным неба Беларусі.